Маю гонар прадставіць вам непасрэднага стваральніка галодных гулен Дін Хескахайбатам. Паклікаў я вас для адзначэння 10-й гадавіны дажынак. Калі мы забіраем двух дзяцей з кожнага дыстрыкта на галодныя гульні. Дыстрыкта 12, Люсі Грей Бэр. Запланаваны змены на гэты год. І як ментар, містер Сноу, вы мусіце ператварыць гэтых дзяцей у актораў, а не ўжывальшчыкаў. І што робіць мой ментар, акрамя таго, што прыносіць розы? Я паклапачуся пра цябе. Калі хочаш паклапаціцца па мне, тады пачынай думаць, як мне перамагчы. Я Акі Флыкамен. І я першы вядоўца галодны голен. Шоу пачынаецца! 5! 4! Пачынаецца! 3! 2! Пачынаецца! Бяжы! Шоу пачынаецца! Што там адбываецца? Апантаныя жахам ахвяры. Пабачыць, як хутка ператворацца ў драпежнікаў. І як хутка знікае цывілізаванасць. Все мы нараджаемся з дабрынёй сярэдзіне. І кожны з нас сабірае перайсці гэтую мяжу. Ці не. Ты чуеш, хлопча? Той гук, як падае снег. Як жа выдатна, што мы можам пабачыць гэтае апошняе выступленне. Справа ж не толькі ў перамозе. Справа толькі ў перамозе. Пачвары вы! Кожны з вас! Вважай! Тое, што мы любім больш за ўсё, у выніку згубіць нас.